У Беларуси стартовал футбольный сезон. Сёлета элитный раунд представляя и Могилёвский Днепр. У межсезонья команда из областного центра значно обновила свой склад. Вернулись былые футболисты, з'явились легионеры. Один навод с Камеруну. Презентация новой команды отбылась у субботу. Поглядеть на Днепр пришли больше за 3000 болельщиков. Подея, якую болельщики чакали больш за 2 года. Футбольный Днепр знов гуляе у вышэйшай лізе чэмпіяната Беларусі. Сімвалічна, што у першым матчы самы прынцыповы сапернік Мінская Дынама са старэйшым клубам Беларусі у магіляўчан вялікая гісторыя супрацьстаянняў як на полі, так і за яго межамі. Больш за 30 гадоў мінулага стагоддзя мінчане былі адзінай камандай, якая прафесійна гуляла ў футбол. У 60-х, калі ў абласных цэнтрах сталі з'яўляцца каманды майстроў, менавіта Днепр загуляў лепш астатніх, выступаў нават у першай лізе Савецкага Саюза. Гульні паміж гэтымі камандамі падчас нацыянальнага чэмпіяната лічыліся за так званае класічнае дэрбі. У ім часцей перамагалі дынамаўцы. У апошнія гады дняпроўцы часцяком гулялі ў першай лізе, выжывалі ў вышэйшай. Адгэтуль статуснасці сустрэчы не страцілі, а набылі дадатковую інтрыгу. Галоўны трэнер нашай каманды, раней мінчан, перад сезонам абяцаў: будзем гуляць. Менавіта так, балельшчыкі згодны. Трэнер наш хорошы, ребята старацца должны быць. Ну все, удача тоже не должна быть. Жду победы, в первую очередь. Вот. Команда очень хорошая. Надеюсь, хорошо сыграют. Спасибо. Расскажи, а сегодня куда пришел? На футбол. А за какую команду ты болеешь? За нашу. Открыццё было гучным. І па ліку дняпроўцы прайгралі 0-3, і па працы фанацкіх сектараў. Аддадзім перавагу магіляўчанам. Калі сустрэча скончылася, балельшчыкі падтрымалі каманду. Усё будзе добра. Чэмпіянат толькі распачаўся, і новы Днепр толькі будуецца. Трэба час. Андрэй Шуляк, Александр Тарасаў. Навіны рэгіёна.